Служба хуткай медыцынскай дапамогі Віцебскай вобласці першай у рэспубліцы перайшла на новы прынцып работы. Цяпер абслугоўваць выклікі будуць па тэрытарыяльным прынцыпе, а не па адміністрацыйным, як это было раней. Інавацыі дазваляюць у разы скараціць час прыезду брыгады на месца. Якая навігацыя ў медыкаў вобласці убачыла наш карэспандэнт Вольга Шмаргун. Медик-100, медик-100. Запишите, пожалуйста, другой вызов. Поступила авария, вы ближе находитесь. Замацаваных раёнаў абслугоўвання ў станцыі хуткай медыцынскай дапамогі вобласці больш няма. На выклік прыедзе брыгада, якая знаходзіцца бліжэй. На спецыяльным маніторы дыспетчар бачыць усе экіпажы, свабодныя і занятыя пазначаны рознымі колерамі. Тут жа іх маршруты і нават хуткасць руху. Вижу на этом мониторе, где у меня находится данная бригада. Я всегда могу, допустим, если я передала вызов давление, этот вызов обслуживается по неотложной помощи в течение часа. И, допустим, у меня бригада находится на улице Фрунзе, и в это время поступает, где-то лежит человек или в магазине плохо, или авария. Я могу эту бригаду отозвать и отдать этот вызов. Усе 123 бригады хуткай медыцынскай дапамогі вобласці атрымалі свой пазыўны нумар і аснашчаны цяпер GPS-навігатарамі і ноутбукамі. Распрацаваная спецыяльная дарожная карта экстраннай дапамогі. На ёй сцёртыя межы раёнаў. Гэта значыць, медыкі з Віцебска, напрыклад, могуць выехаць у Гарадоцкі ці іншыя прылеглыя раёны, калі мясцовыя бригады занятыя на экстранных выкліках. Наша Витебская станция скорой помощи и граничащие с ними районы. Городок, Лёзна, Сенно и Бешенковичи. Если с этих отделений скорой помощи будут поступать к нам вызова, значит, бригады скорой помощи Витебской городской станции будут выезжать на эти вызова, и в случае необходимости пациенты с этих зон обслуживания будут госпитализироваться в специализированные учреждения города Витебска. Каб перайсці на новы прынцып работы, Віцебскай вобласці спатрэбілася 5 гадоў падрыхтоўкі. Па-першае, змянілася фінансаванне. Раней яно ажыццяўлялася на аднаго жыхара раёна, а цяпер па факце аказання медыцынскай дапамогі. Акрамя таго, створаная электронная база дадзеных, дзе ўрачам даступная ўся інфармацыя пра пацыентаў. Пакуль машына хуткай дапамогі лавіруе ў патоку, урач паспявае вывучыць амбулаторную карту, пералік дыягнозаў и призначенных лекаў. Нам, как выездным врачам, это очень помогает, потому что предварительно узнав и увидев все эти сведения, мы можем планировать наши дальнейшие действия, помощь, диагноз и заранее можем предположить, с чем мы встретимся на этом вызове. Апрабацыю тэрытарыяльны прынцып работы хуткай медыцынскай дапамогі прайшоў на працягу некалькіх месяцаў у Лёзненскім раёне. Мясцовыя медыкі, як і іх пацыенты, ацанілі яго як больш якасны і выніковы. Ёсць у новага падыходу і значны эканамічны эффект. 49 постов скорой медицинской помощи распределены по Витебской области, и машина скорой помощи выезжает туда, куда ближе. Это, во-первых, экономия время прибытия, это экономия ресурсов. Ресурсы, которые будут освобождаться, они пойдут на развитие службы скорой медицинской помощи, приобретение машин, оборудования. Такая экономия сродкаў дазволіць вобласці штогод набываць 3 новыя машины хуткай медыцынскай дапамогі, а гэта аператыўнасць і мабільнасць службы, ад якой залежыць жыццё і здароўе людзей. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск.